Вітаю гаспадарства. Трэба правесці невялікі аналіз мінулага роліка, які ў мяне атрымаўся вельмі эмацыйны. І я не так данёс інфармацыю. Глядзіце, мне вельмі было цікава, чаму артылерысты, а менавіта артылерысты Швейка, підроздзелу, у які я ўваходзіў, падтрымліваюць Ваніша. Яны яго не падтрымліваюць. Ось. Пасля таго роліка я пачаў наводзіць кантакты, я пачаў шукаць інфармацыю. Ну, гэта ўжо для сябе, для агульнай карціны свету. І атрымалася так, што я паразмаўляў з некаторымі людзьмі, і мне сказалі, што нет, мы не падтрымліваем ні адзін з бакоў. Я можу зразумець хлапцоў. Ну, па-першае, яны кажуць, што хутчэй за ўсё, хлопцы, якія зараз, ось, людзі, якія змагаюцца за ўладу, яны забыліся ўвогуле, навошта яны сюды прыехалі. Прыехалі ваяваць. Дык вось, ваяваць ніхто не перашкаджае, але чамусьці вось гэты кіеўскі кацёл, ён заўсёды бурліць. І гэта абурае людзей, якія знаходзяцца на пазіцыі, там бывае у адпуску выехаў, але потом зноў на пазіцыю. І не мае ні часу, ні нейкага сэнсу, ну, вось проста нейкай матывацыі разбірацца ў тым, што там адбываецца. У цябе ёсць свой вузкі спектр задачаў, ты іх выконваеш. Таму хлопцоў я можу зразумець. Па-другое, што, ну, каго на каго мы мяняем? Тобто гэта ж усё былі штабныя. І некаторыя проста зараз сышлі. Калісьці яны былі ваенныя, зараз гэта ўжо грамадскі рух. Вельмі класны мне каментар пакінуў хтосьці з пабрацімаў. Кажа, вось там Лахвіш, герой варшаўскі, шосьці там распавядае у ютубе сваім. Гэтыя людзі, якія сышлі ўжо з палка, кажуць, мы там рух, мы каліноўцы. І он кажа, а вось я на пазіцыі, я-то ты хто? І вось мае месца быць такая заўвага, што, ну, гаспадарства, не трэба забывацца, навошта мы прыехалі туды. Улада уладай там, да, гэтыя ўсе пасады, але, ну, трэба павагу заслужыць. Слухайце, складана сказаць, як я тут, да, і нешта там раіць, але я скажу сваё меркаванне. Рэформы павінны прайсці, таму што як было раней, яно ўжо не будзе. Калі застанецца і нічога не зменіцца, яно разваліцца. Рэанімаваць полк на сённяшні дзень яшчэ магчыма, поўнасцю змяніць уладу. І я бачу, што яна мяняецца. Дядька вельмі шчыры чалавек, і я вельмі спадзяюся, што ў яго ўсё атрымаецца. Таму проста вось да такіх хлапцоў, якія, ну, проста ім ужо надакучыла, яны іх ужо раздражняе тое, што адбываецца, гэтая канапная гульня, паддыванная, ось, то проста ім трэба патлумачыць, што гэта неабходна, што гэта станаўленне новай там арміі Беларусі. І, ну, мы адзін аднаму павінны давяраць, як мінімум. Ну, мы розныя, мы не павінны там быць аднымі думкамі, але працаваць у адным накірунку гэта неабходна. Вось, таму я выбачаюся, калі щось неправільна зразумеў перад хлопцамі, ось, і зараз усё становіцца на свае месцы. Я правёў такі кароткі аналіз, чаму я павёўся на гэтую інфармацыю, ну і я зрабіў выснову, што хутчэй за ўсё была нейкая апытанка. Ці давяраеце вы дзядзьку, ці хацеце, каб ён стаў камандзірам палка. Вось, і я думаю, што хлопцы адказалі нет. Ну, вось з гэтымі данымі, з гэтай інфармацыяй пайшоў флут, што калі артылерысты не падтрымліваюць дзядзьку, значыць яны падтрымліваюць Ваніша. Ну, а яны нікога не падтрымліваюць па зразумелай прычыне. Я думаю, што я патлумачыў. Яшчэ хвілька не можу прайсці міма. Я з камандзірам, вось з якім у мінулым роліку я вельмі абураўся на яго, камандзір жырны. Мы ўсё ж таку спісались, знайшлі нейкія кампрамісы, ось, і я, ну, зразумела, што у кожнага будзе свая праўда, ён лічыць так, я лічу так, але я хацеў падкрэсліць тое, што гэты чалавек шчыры, да, быдлаваты, да, хамаваты, але ён ніколі не шукаў нейкай карысці ад уладатрымаючых. І, ну, прагібаў я з яго боку не бачу. Таму яму проста тупа не месца ў такім роліку, як шушара палка. Вось, хутчэй за ўсё, гэта проста ўжо нейкая мая
псіхічны срыў, моя хвароба, вось гэтая лютая ненавісць. Але падкрэслю, што на кантакт выйшлі, і я спадзяюся, што з цягам часу ўсё стане на свае месцы. Вось, напэўна, на гэтым я скончу. Раблю высновы, што калі не валодаеш інфармацыяй, па тэлефоне напішы, даведайся. Ну, хаця бы пра тое, што можна даведацца. Не спяшацца, не эмацыйна не падыходзіць да такіх важлівых момантаў. Я думаю, што ўсё атрымаецца. Можна толькі дапамагчы неяк, падтрымаць і ісці разам у адным накірунку. Да перамогі разам. Слава Україні! Жыве Беларусь!